Ну а зараз пра новую прэм'еру на Белсаце. Ад народнага блогера да амаль кандыдата ў прэзідэнты. Гісторыя палітвязня Сергея Ціханаўскага. Барацьба беларусаў за лепшае жыццё, лёс тых, хто штодня змагаўся за лепшую Беларусь. А таксама лёс Святланы Ціханаўскай, ад жонкі рэвалюцыянера да лідаркі свабоднай Беларусі. Што за год паціснула руку большая колькасці прэзідэнтаў, чым Лукашенко за апошнія 10 гадоў. Усё гэта ў стужцы рэжысёра Міхаіла Аршынскага, сведкі палітычных падзеяў апошняга года. Стужка «Не бойся» о 19:35 у гэтую нядзелю на Белсате. Меня зовут Михаил Аршинский. Я начал снимать этот фильм еще до объявления президентских выборов и познакомился со многими людьми, которые писали новую главу в истории Беларуси. Привет всем, кто хочет жить в стране для жизни. Мы в Добруше. Мы в Слуцке. Мы сейчас в Бресте. Такого не было никогда. Километровые очереди стояли, чтобы поставить подпись за альтернативного кандидата. Мы за перемены. 26 лет правления хватит. Посмотрите на белорусов, которые пришли честно отдать свой голос. Когда же власть осознала масштаб личности нашего героя, реакция не заставила себя долго ждать. Дальнейшие события напоминали катящийся снежный ком. Мы идем за новую, честную, спокойную Беларусь. Лето 2020-го і хроніка прэзідэнцкай кампаніі, якая змяніла Беларусь. І Міхась Аршынскі, рэжысёр фільму, у нас у гасцях. Прывітанне. Прывітанне. Ну, самае цікавае, як увогуле з'явілася ідэя рабіць такую стужку, здымаць яе падчас вось гэтых падзеяў? Першапачаткова я збіраўся здымаць пра Ціханаўскага, да, як пра блогера проста. І так атрымалася, што мы з ім пазнаёміліся яшчэ да гэтых усіх падзей. Да? Яшчэ нават ён не сказаў, што будзе балатавацца ў прэзідэнты. І потым так атрымалася, што я пазнаёміўся з камандай, а потым з камандай пачаў ехаць, і ў мяне быў такі доступ да каманды, яны мне давяралі, бо ведалі, што я ад самога пачатку, калі нават яшчэ быў Бабарык і Цэпкала, я быў з імі. І так атрымалася, што я назбіраў за ўвесь гэты час вельмі цікавыя здымкі, да, і потым вырашыў прыехаць сюды ў Варшаву і змантаваць і зрабіць нарэшце фільм. Я так разумею, што пэўны момант яны настолькі звыкліся ўнутры каманды, што ты там ёсць, што нават не заўважалі, пэўна. І таму вось гэтыя кадры, яны сталіся такімі натуральнымі, так? Так, я стаў часткай каманды. І даже были такие дзіўныя рэчы, што я еду у машыне з камандай, а за акном назіраю іншых дакументалістаў, журналістаў, якія просто намагаюцца здымаць. Вось. І дзякуючы такому доступу я сапраўды назбіраў вось гэтыя здымкі і магу сказаць на 100% з упэўненасцю, што мой фільм, наш фільм, з'яўляецца фільмам асноўным, які раскрывае усе падзеі 2020 года, якія адбыліся. Да нас яшчэ на відэасувязі зараз далучаецца Олег Маісеў, чалец каардынацыйнай рады і адзін з герояў фільму. Спадар Олег, вітаю вас. Да, здравствуйте. Я ведаю, што ў нейкі пэўны момант вы з героя фільма пераўтварыліся таксама ў аднаго з аператараў і рэжысёраў. У пэўны момант камера трапіла вам у рукі і частка гэтага фільму знята вашымі вачыма. Распавядзіце, як так атрымалася, калі ласка. Михаилу было еще 11 суток незасиженных. Он постоянно ездил, об этом говорил. Наступил такой момент, когда начали за ним приглядывать наши органы. В этот момент он передал мне камеру, попросил, говорит: Олег, слушай, понимаешь, меня могут в любой момент задержать, если меня задержат, тогда, может, ты хоть снимешь. Ну и пообещал Михаилу снимать, я снимал. І як атрымалася, як вось вынік вашай працы, супольнай працы, вось гэты фільм, як вы яго ацэньваеце? Я считаю, фильм должен быть отражающим полное событие, которые происходили, потому что там снимались кадры как с предвыборной кампании по сбору подписей, так и то, что происходило внутри самого штаба, уже даже, как это у нас, объединенного штаба.
Можа наступнае пытанне таксама да цябе, Михаил, накірую. Што самае яскравае, што запомнілася больш за ўсё вось з усёй гэтай гісторыі? Ну вось неверагодныя такія моманты былі, калі ты прыходзіш у імправізаваны штаб падліку галасоў, а гэта звычайная кватэра, да? І подпісы падлічваюцца просто на падлозе. Да? І калі там сказаць пра такое нейкім еўрапейскім партыям, так, ці камусьці іншаму, там гэта просто немагчыма уявіць, што такое адбывалася. І сапраўды мяне гэта шакавала. І нават калі бабарыкінцы і цыпкалы яны пабачылі гэтыя кадры, яны былі здзіўлены. І вось гэта даказвае, што за гэтай кампаніяй стаялі простыя людзі, якія сваімі высілкамі просто пашлі і рабілі што могуць за ўласныя грошы нават. Ці здараліся нейкія казусы вось за час гэтых здымкаў, ці нейкія такія гісторыі, вось не проста яскравыя моманты, якія трапілі ў фільм, а штосьці такое, што вельмі моцна запомнілася? Я магу сказаць, нягледзячы на тое, што гэты фільм дакументальны, вакол здымачнага працэсу адбываліся такія фантастычныя рэчы. У прынцыпе, тое, што я трапіў у Варшаву і дарабіў гэта і ёсць фантастыка, бо у адзін момант я хацеў дамовіцца з Ціхановскім, каб паехаць з ім, і гэта было вось якраз перад тым, як ён трапіў у гародню. Да? І калі б абставіны склаліся па-іншаму, я б мог проста быць адным з палітвязняў. Вось. І такія рэчы, такіх было рэчаў шмат. І на кожным кроку быў выпадак, які проста падштурхоўваў, і нібыта сам космас хацеў, каб я дарабіў гэты фільм. Вось, я думаю, нашы гледачы змогуць яго пабачыць у гэтую нядзелю. Спадар Олег, для вас, я так разумею, гэта таксама быў першы досвед, калі вы здымаліся ў нейкім фільме дакументальным ці то якім іншым. Што вам запомнілася ў сваю чаргу? Таму што зразумела, што Міхасё як рэжысёр, ён па-іншаму крышку гэта ўспрымаў, а вы як удзельнік гэтага здымачнага працэсу, як чалавек, які быў у кадры, а не за кадрам, вам крыху па-іншаму гэта ўсё выглядала? Честно говоря, я не думал, что я снимаюсь в документальном фильме. Для меня это была и не только первый документальный фильм, но и первая предвыборная кампания, которая мне запомнилась, знаете, с невысоким подъемом людей и желанием к победе, да. То есть мы и сейчас к ней идем, к этой победе. Я думаю, мы дойдем. Вот Михаил сделал свой фильм, и мы все белорусы сделаем все возможное для того, чтобы все-таки победить в этой борьбе. Калі вы адглядалі гэты фільм, штосьці ўзгадалася вам, вось нейкія моманты, якія ўжо сцёрліся з памяці, якіх вы ўжо не памяталі, і тут паглядзелі фільмы і кажаце, напрыклад, сапраўды штосьці такое было. Вось было такое? Ці ўсё ж такі падзеі, яны былі настолькі свежыя, што нічога не забыліся? Нет, вы знаете, все-таки пересматривая фильм, это освежило мою память, потому что многие детали были стерты. Допустим, те же самые квартиры, на которых читались голоса, я уже даже, честно говоря, забыл про нее. Очереди, я помню всех этих людей, которые приходили, Михаил Гриб подписывал, наш чемпион Гурков подписывал, подписи сдавал. То есть, это так оживило воспоминания, когда люди приходили и были готовы к свершению, к победе. Михаил, у нас засталося паўхвіліначкі. Чаму наши гледачы, які зараз нас глядяць, вось павінны паглядзець гэтае кіно? Я скажу так, Netflix здымаў фільм, і ў іх няма такіх кадраў. Да? І я з упэўненасцю могу сказаць, што ў маім фільме ёсць тое, што нідзе ніхто не больш не убачыць. Вось. Таму я запрашаю ўсіх глядзець гэты фільм на Белсат-Док. Ён будзе ў апісанні, і фільм выйдзе 30 числа у нядзелю. У нядзелю ад 19:35 стужка «Не бойся». Глядзіце, калі ласка, як вы ўжо зразумелі, абсалютна эксклюзіўныя кадры, абсалютна эксклюзіўны фільм. Сцэнар, самое жыццё, нічога не падстроена, ўсё было знята так, як яно было на самой справе. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Міхась Аршынскі, рэжысёр гэтага фільму, і Олег Маісееў, чалец каардынацыйнай рады і адзін з герояў фільму былі з намі на сувязі.